Вас вітає служба інформації телерадіокомпанії «Гомель». В студії працює Марина Джала. Глядіть у гетим випуску. Бізнес на льготних умовах. Гомельська область перша визначила спіс населених пунктів, які трапляють під дію указа номер 345. Довговечність і тривалість. Перша в регіоні бетонна дорога місцевого призначення зв'яже дві вёскі у Калинковицькому районі. Заправиться без оператора. За автомобильное паливо можно расплатиться с допомогой мобильного телефона. Свято веселых и знаходливых. Сегодня означается Международный день КВЗ. А зараз об гэтым и іншим больше подробязна. Беларусь протягне падтрымку дзейнасці Міжнароднага камітэта Чырвонага крыжа. Аб гэтым заявіў прэзідэнт Беларусі Александр Лукашэнка сёння падчас сустрэчы з прэзідэнтам камітэта Петэрам Маўрэрам. Александр Лукашэнка падкрэсліў значнасць таго, што гэта першы візіт Петэра Маўрэра ў Беларусь як кіраўніка Міжнароднага камітэта Чырвонага крыжа. Гэты візіт павінен быць значным і сімвалізаваць той факт, што нашы адносіны павінны падняцца на больш высокі ўзровень, азначыў кіраўнік дзяржавы. Наша сённяшняя работа па наступным адкрыцці офіса прадстаўніцтва МКЧК пра многае кажа. І мы гэта вельмі высока цэнім, заўважыў прэзідэнт. Гэта будзе новай старонкай у нашых адносінах, часцінкай, якая дадасць у іх больш перспектыў і больш надзей. На думку Александра Лукашэнкі, Міжнародны камітэт Чырвонага крыжа ажыццяўляе самую вялікую місію ў свеце з усіх міжнародных арганізацый. Александр Лукашэнка звярнуў увагу на той факт, што Беларусь таксама імкнецца дапамагаць тым, хто ў гэтым мае патрэбу. Так, на працягу ўкраінскага крызісу Беларусь прыняла ў сябе каля 150 тысяч бежанцаў з гэтай краіны, забяспечыўшы іх усім неабходным. Прэзідэнт таксама нагадаў, што беларусы ніколі не былі ў баку ад вайны ў Сірыі. Мы аказвалі і аказваем гуманітарную падтрымку сірыйскаму народу, асабліва дзецям. Выпрацавана праграма аздараўлення сірыйскіх дзяцей у Беларусі. Мы ў гэтым накірунку і надалей будзем дзейнічаць, запэўніў Александр Лукашэнка. Працягваем выпуск. Гомельская вобласць стала першым рэгіёнам, які вызначыўся са спісам населеных пунктаў, дзе будуць дзейнічаць ільготныя ўмовы работы індывідуальных прадпрымальнікаў і прадпрыемстваў. Нагадаем, прэзідэнцкі ўказ нумар 345 аб развіцці гандлю, грамадскага харчавання і бытавога абслугоўвання уступіць у сілу з 1 студзеня. З гэтага часу прадпрымальнікі і прадпрыемствы змогуць на льготных умовах ажыццяўляць на сяле рознічны гандаль у крамах, на рынках, на кірмашах, займацца грамадскім харчаваннем, аказваць бытавыя паслугі. Акрамя таго, для прадпрымальнікаў прадугледжаны паслабленні і пры рабоце ў грамадскім харчаванні або аказанні бытавых паслуг у малых гарадскіх пасяленнях. Гэта пасёлкі гарадскога тыпу і гарады з колькасцю насельніцтва ад 2 да 10 тысяч чалавек. У нашым рэгіёне ў спіс увайшлі 17 гарадскіх пасяленняў і некалькі сотняў пасёлкаў і вёсак. У ліку льготных умоў у вызваленні абаротаў па рэалізацыі тавару ад падатку на дабаўленую вартасць, а таксама падатку на нерухомасць, зямельнага і арэнды за ўчасткі, якія знаходзяцца ў дзяржуласнасці. Пры гэтым падзенні ў не трапляюць рознічны гандаль аўтамабільным палівам, механічнымі транспартнымі сродкамі, ювелірнымі вырабамі, а таксама паслугі па тэхнічным абслугоўванні аўтамабіляў. На Гомельшчыне будуецца першая бетонная дарога мясцовага прызначэння. Яна звяжа дзве вёскі ў Калінкавіцкім раёне. Рэалізацыя праекта ажыццяўляецца ў рамках урадавай праграмы развіцця і ўтрымання аўтамабільных дарог. З ходам работы знаёміўся Олег Сінцюроў. Большасць мясцовых дарог на Гомельшчыне пабудаваная ў 70-80-х гады мінулага стагоддзя. Па вялікім рахунку, іх рамонт неабходна было праводзіць яшчэ ў пачатку 2000-х. Неабходна памятаць і той факт, што апрача спецыялізаваных арганізацый значную частку дарог узводзілі так званыя шабашнікі з адпаведнай якасцю. Нельга казаць, што па мясцовых дарогах нельга ехаць увогуле, але паездках з камфортам гаворка ідзе не заўсёды. Пакладзены некалькі дзесяцігоддзяў таму асфальт ужо не вытрымлівае ні нават мінімальных нагрузак, ні сезонных перападаў тэмператур. Жыхары вёскі Бабровіч
Дарэчы, рашэнне аб звароце ў органы ўлады з просьбай аб рамонце дарогі прымалі на агульным сходзе. Потому что она в каком-то таком нехорошем состоянии была, тем более у нас 4 раза ходит транспортное средство, то есть автобус до Калинкович. Люди очень много ездят на работу, возвращаются обратно, и поэтому нам действительно эта дорога нужна была как воздух, вот каждый день. Для вяскоўцаў у Калинкавіцкім районе вырашылі пабудаваць па сутнасці новую дорогу. При этом замест традиционного асфальта упершыню выкарыстанне бетон. Это крыху даражэй, але дорогу с таким покрытием можно выкарыстоўваць без неких обмежаванняў. На асфальтовые дороги есть ограничение 10 тонн на ось, а на бетонные дороги такие ограничения сняты. То есть любые погодные условия, любой транспорт. Бетонные дороги увогуле маюць шмат пераваг. Лічыцца, што калі строга прытрымліваюцца ўсіх тэхналагічных патрабаванняў, яны змогуць знаходзіцца ў эксплуатацыі без рамонту да 40 гадоў. Апрача таго, калі ў аснове асфальту бітум, які атрымліваецца з імпартнай сыравіны, то для вытворчасці бетону ўсе неабходныя кампаненты ёсць непасрэдна ў Беларусі. Бадай, адзіная праблема зараз недахоп кадраў адпаведнай кваліфікацыі. Для будаўніцтва бетонкі неабходныя і іншыя тэхналогіі, і іншая тэхніка. Ну, від работ, конечно, если освоить, сложности особо не будет. Ну, а так, ну, как-то, ну, сходу перейти сложновато. Поэтому пригласили сюда и работников Гомельдосо еще помогали нам и технически сопровождали эти виды работ. Першая на Гомельщине дорога местового призначения с бетонным покрытием будет побудованная неде праз 2 дні, але рух по ей распачнется только прикладно праз месяц. Гэты час потребно для того, как дорожное покрытие стало полностью придатным для эксплуатации. Олег Сентюров, Евген Макеенко, телерадиокомпания Гомель, Калинкавіцкий район. І яшчэ адна навіна для вадзіцеляў. За паліва цяпер можна расплаціцца з дапамогай мабільнага тэлефона. Такая паслуга стала даступнай на АЗС «Беларуснафты». Каб ацаніць магчымасці сервісу, дастаткова ўсталяваць праграму Drive and Pay, зарэгістравацца і прывязаць да яе сваю банкаўскую картку. Далей, калі з'явілася неабходнасць заправіцца, трэба зайсці ў праграму. Яна альбо вызначыць АЗС, на якой знаходзіцца карыстальнік, альбо прапануе бліжэйшую. Пасля пацверджання застанецца пазначыць нумар калонкі, від паліва і яго колькасць. Сума спісваецца, гаруча паступае ў бензабак. Праграма бясплатна і даступна ў розных аперацыйных сістэмах. Пакуль яна працуе на 14 заправках, 2 з якіх знаходзяцца ў Гомелі. Плануецца, што ў бліжэйшы час у гэты спіс увойдуць усе АЗС «Беларуснафты». Гомельская область сёлета перавыканала план по уводе жилья. За 9 месяцев побудовано свыше 5000 новых кватер. Уведенную эксплуатацию амаль 400 тысяч квадратных метров агульной площади. Это прикладно 102% до годового задания. Каля 20 тысяч квадратных метров социального жилья плануется сдать до конца года за кошт технико-экономичной допомоги Китая. Кватеры, а их плановалось увести больше за 410, атрымліваюць у першую чаргу сацыяльна неабароненыя катэгорыі грамадзян. Гэта дзеці-сіроты, інваліды, сем'і, якія выхоўваюць дзяцей-інвалідаў. Дарэчы, больш за ўсё ў гэтым годзе пабудавана дамоў і кватэр у Гомеле, Мазырскім, Жлобінскім і Светлагорскім раёнах. На іх долю прыпадае амаль 75% ад аб'ёму жылля, уведзенага ў рэгіёне. Разам з тым беларусы пакуль не актыўна будуюць жыллё з выкарыстаннем механізму адраснага субсідзіравання. Ён прадугледжаны указам нумар 240. Адносна невялікая колькасць людзей, якія звярнуліся за субсідыямі, звязана з тым, што банкам і насельніцтву патрэбны час на адаптацыю да новага механізму дзяржпадтрымкі. Нагадаем, атрымаць субсідыі на жыллё могуць тыя ж катэгорыі, што мелі права на льготы і раней. Выканкам з улікам складу сям'і, жылой плошчы ва ўласнасці вызначыць максімальны памер крэдыту ў адраснай субсідыі і прыме рашэнне аб субсідзіраванні. Сем'ям з 4 і больш дзецьмі асноўны доўг будзе пагашаны на 100%. З 3 ва ўзросце да 23 гадоў на 95%. Дзецям-сіротам на 35%. Маладым сем'ям пры нараджэнні 1 і 2 дзяцей пагасяць адпаведна 10% і 20% доўгу. Да іншых тэм. Трое чалавек загінулі на пажары ў Гомелі. Дым з вокнаў прыватнага дома на вуліцы Кунцэвічу бачылі суседзі і адразу выклікалі выратавальнікаў. Па прыбыцці на месца супрацоўнікі гарадскога падраздзялення МНС установілі, што гарэнне адбываецца ўнутры драўлянага будынка.
Пасля у жилих покоях у непритомным стані знайшли господиню, її сына і нявестку. Потерпілих передали работникам хуткой медицинской допомоги, якія констатовали их смерть. Так само в гэтым доме проживали двое неповнолетніх, опекунство над якими оформила господиня дома. На момент пожару яны знаходилися у сяброў. Сейчас идет разбирательство, в том числе с оценкой всех субъектов профилактики правонарушений. В рамках дальнейшей судьбы детей тоже определяются соответствующие органы. Рассматриваемая версия причины пожара, потому что в жилом доме, кроме вещей и прогара в полу, ничего не пострадало. Соответственно, рассматриваемая причина пожара на сегодняшнем этапе – это курение. Прышепки супраць грыпу у Гомельской области зарабила свыше 20% насельніцтва. У планах по вакцинации 40%, ці больше 560 тысяч человек. Пераважная большая из них может зарабить прышепку бесплатно. Для иммунизации на бюджетной основе выкарыстовывается вакцина Грипол Плюс в вытворчасці Российской Федерации. Профилактичные прышепки добра переносятся як детьми, так и дорослыми и сприяют формированию высокого специфичного иммунитету про 7-14 дзён. Эффект заховывается до года. Покуль выпадков грыпу у регионе не зафиксовано. По прогнозах, уздым захворывания чакается у конце студеня, початку лютого. У гэтым эпидемичном сезоне на территории полночного паушарья будут циркулировать 3 штаммы вируса грыпу. 2 аналогичные летошним и 1 новый, иммунитет до якого у насельніцтва не сформированы. Санитарно-эпидемиологичная служба рекомендует долучиться до кампании по вакцинации и заховать свое здоровье. Зарабить это можно до 1 снежня. Пороговые баллы по ЦТ могут стать высшейшими. Министерство адукации планует в будущем году поднять планку уступных отзнак. Нагадаем, зараз минимум по мовах на филологичные специальности складает 20 баллов, на техничные 10. Что тычется остатних предметов, то в якости первого профильного по математике, физике, химии, биологии треба пересягнуть ознаку 15 баллов, по остатних 20. Для другого профильного гэта лічба адпаведна 10 и 15. А для некоторых сельскогосподарших и силовых ВНУ не здавальняючи лишится ознака от 0 до 4 баллов. Гэтыя нормы будуць перагледжаны да пачатку уступнай кампаніі. Чацверанога сябра можна будзе знайсці падчас дабрачыннай акцыі ў Гомелі. Яна адбудзецца 18 лістапада ў гарадскім цэнтры культуры. Акцыя ў дапамогу бяздомным жывёлам «Падары ім шанс» пройдзе ў 12 раз. Дякуючы ёй дом знайшлі больш як 300 жывёл. На гэты раз новых гаспадароў чакаць будуць каля 100 катоў і сабак, якія зараз знаходзяцца пад апекай валанцёрскага руху па абароне бяздомных жывёл. Усе прайшлі агляд ветэрынара, прышэплены, некаторыя стэрылізаваныя. Каб пакінуць акцыю з новым гадаванцам, спатрэбіцца пашпарт і спецыяльная пераносная прылада для кота ці нашыйнік для сабакі. Таксама падчас мерапрыемства будзе працаваць палатка «Дапамога жывёлам», куды можна прынесці корм і лекі. Сёння міжнародны дзень клуба вясёлых і знаходлівых. Дата святкавання была абрана Александрам Масляковым і азначаецца з 2001 года. Гісторыя Гомельскай лігі КВЗ пачалася ў 2002. Пазней да яе далучылася міжрэгіянальная ліга Палесся, якая 2 гады таму ператварылася ў КВН «Бел». Зараз гэта афіцыйны чэмпіянат Рэспублікі Беларусь па КВЗ, які праходзіць менавіта ў Гомелі. Сёлета ў ім прынялі ўдзел 20 каманд з Беларусі і Расіі, 11 з якіх трапілі ў паўфінал. Ён адбыўся на мінулых выхадных і быў прымеркаваны да свята. Пераможцай, дарэчы, стала адна з найбольш моцных каманд нашай вобласці – «Усе ў сталі» беларускага металургічнага завода. Упершыню гульня прайшла па сістэме «Free Donation». Кожны глядач сам вырашаў, колькі заплаціць за квіток пасля выступленняў. Акрамя міжрэгіянальнай, у вобласці створаны студэнцкая і школьная лігі. У КВЗ іграюць у каледжах, на прадпрыемствах. Асноўныя дасягненні гомельскіх гульцоў – выступленні ў прэм'ер-лізе Міжнароднага саюза КВЗ і ў вышэйшай украінскай лізе. Находзім новыя каманды, даём толчок в большой КВН тем, кто
кто, собственно говоря, только-только начинает. Самый яркий пример, да, сборная лингвистов, которая в прошлом году стала нашим чемпионом, в этом году стала финалистом международной лиги, которая проходит в городе Минске. И помимо, так сказать, системного КВН, да, есть еще масса всяких несистемных команд, которые играют в разных лигах, в разных турнирах, в школах, в средних специальных учебных заведениях. Вот, и их много, они все разные. Гэты і іншыя навіны вы можаце знайсці на нашым сайце ў інтэрнэце па адрасе www.tverogomel.by. На гэтым выпуск завершаны. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.